Бывает такое, что за кубачкой кавы мы про нешта задумваемся. Я таксама неяк задумаўся вось так раптоўна про тое, а чаму у нас, у беларусаў, такая нямоцная нацыянальная самасвядомасць. Напэўна, вы таксама задавалі сабе такое пытанне. І, ну, канешне, зараз сапраўды беларусы прабуджаюцца, звяртаюць увагу на сваю ўласную мову, гісторыю, культуру і сваю нацыянальную вартасць. Але чаму не было раней такой масавасці? Прапаную разгледзець гэта з пункту гледжання гісторыі. У гэтым відэа вы дазнаецеся, што паўплывала на фармаванне беларускай нацыі, як увогуле ўзніклі беларусы і чаму мы маем праблемы з нацыянальнай самасвядомасцю. Вітаю! З вами Усіслаў, і гэта рубрыка «Годная гісторыя» на канале Годна. Мы, беларусы, досыць цікавая нацыя, бо знаходзімся на памежы паміж захадам і ўсходам, што, дарэчы, паўплывала на фармаванне нашага народа. Гэта прынесла нам як і беды, так і каштоўныя рысы, як, напрыклад, міжканфесійная і міжэтнічная талерантнасць. Яшчэ да прыходу славянаў тут у жалезным і бронзавым веку жылі балты. Яны, у сваю чаргу, тусаваліся ад Волгі да самага Одара. Яны пакінулі нам топаніміку, побытавыя і моўныя звычкі. Праз гэта, дарэчы, узніклі тэорыі, што беларусы – гэта балты альбо балтаславяне. Самі ж славяне прыйшлі сюды ў 6 стагоддзі. Накшталт ішлі такія і... «Хей-йоу! Прывітанне, славяне! Мы зараз вас, балты, будзем асіміліраваць». І асіміліравалі. Так узніклі крывічы, радзімічы і дрыгавічы. Але яны не распаўсюдзіліся на ўсю тэрыторыю сучаснай Беларусі, бо на паўночным захадзе, калі быць дакладным, на памежы з сучаснай Літвой, жылі ў пушчах балцкія плямёны, якія працягвалі асіміліравацца ажно да 20 стагоддзя, якія збольшага потым стануць каталікамі-беларусамі і каталікамі-палякамі гістарычных Віленшчыны і Гарадзеншчыны. У 9 стагоддзі у ўсходніх славян узнікае дзяржаўнасць – Кіеўская Русь. Яшчэ яе называюць старажытна-руская дзяржава. Тут пачынаюць панаваць рурыкавічы. Таксама пануе агульная гарадская культура, распаўсюджваецца хрысціянская вера ўсходняга абраду, а гэтаксама за ўсходнеславянскімі землямі замацоўваецца назва Русь. Гэтаксама існуе меркаванне, што Кіеўская Русь, як адзіная дзяржава, існавала нядоўга, бо знаходзілася ў стане падзеленасці. Да таго ж, плямёны, якія пражывалі на тэрыторыі Кіеўскай Русі, мелі розныя, дакладней уласныя культурныя і моўныя адрозненні, што паўплывала на фармаванне асобных народаў. У 13 стагоддзі на нашы землі актыўна нападаюць мангола-татары. Землі, дзе панавала Кіеўская Русь, былі падзелены на тыя, што апынуліся пад уплывам мангола-татараў, і на тыя, што ўвайшлі ў склад Вялікага княства літоўскага і рускага. Узнікла два цэнтра, якія змагаліся за рускія землі – Вільня і Масква. На ВКЛ моцна ўплывала заходняя культура, на маскоўскае княства – азіяцкае. Таму, чым болей часу праходзіла, тым мацней мы адрозніваліся. Заходнееўрапейская культура паўплывала на нашу мову, з якой прыйшла вялікая колькасць нямецкіх, лацінскіх ды польскіх словаў. Дарэчы, як слова «шуфлядка», якое мы вельмі любім, а рускі мы проста ламаем мазгаўню. І так, яны яго не разумеюць. Гэтаксама заходнееўрапейская культура паўплывала на нашае мастацтва, архітэктуру, кнігадрукаванне ды справаводства. Мо вас дзівіць, але ў 16-17 стагоддзях жыхары ВКЛ называлі сябе русінамі ці рускімі. Чаму? Ды ўсё проста. Так сябе называлі тыя, хто прытрымліваўся праваслаўя. А чо ў сэнсе? А дзе ліцвіны? Ну, яны былі. Толькі што беларусы сябе так называлі не заўсёды, бо сама назва Літва узнікла на этнічна-балцкіх землях і ўжывалася балтамі. У тым ліку тымі, якія потым аславенізаваліся і сталі беларусамі-каталікамі.
А ўжо потым, калі ўзнікла шматэтнічная дзяржава ВКЛ, гэтая назва пашырылася на ўсіх, незалежна ад канфесій і паходжання. З часам назова Літва пашырыла свой арэал. Спачатку гэта была Віленшчына, а потым Літвой пачалі называць усю заходнюю Беларусь. Пры гэтым, як мы з вамі памятаем, нават Менск называўся Менск-Літоўскі. Такі стан рэчаў захоўваўся нават у 19 стагоддзі. Сама назва Ліцвіны дуже падабалася шляхце, якая была ласка на яе, асабліва пасля ўтварэння Рэчы Паспалітай. Калі пайшла размова за назвы, давайте разбярэмся з нашай уласнай назвай, то бок Беларусю. Што цікава, у 13 стагоддзі Беларусю называлі Уладзіміра Суздальскае княства, а ў 17 стагоддзі гэтая назва пашырылася на землі Смаленшчыны, Магілёўшчыны ды Віцебшчыны. У 19 стагоддзі Беларусь трансфарміравалася ў назову Беларусія. А ўжо ў 20 стагоддзі лідары беларускага руху, нашаніўцы, абралі акурат назву Беларусь, якая потым і замацавалася. Так, гэта тое, што тычыцца назовы Беларусь і Літва. Рушым далей. Давайте закранем 16 і 17 стагоддзі. Гэта быў досыць складаны для нашых продкаў час, як у палітычным, так і рэлігійным плане. Беларусы сустрэліся з польскім уплывам, як палітычным, так і культурным. Да таго ж, яны сустрэліся з незлічонымі войнамі, з маскавітамі, татарамі ды шведамі. І як казалі нашы продкі, холас добра не спі, калі сонца не грэе. Да таго ж здарыўся крывавы патоп. Невялічкае тлумачэнне. Крывавы патоп – гэта найбольш стратная і разбуральная вайна на тэрыторыі Беларусі за ўсю яе гісторыю, якая цягнулася з 1654 па 1667 год. Калі мы страцілі сваю эліту, сваю літаратурную мову і высокую культуру, сяляне ж пачалі ўспрымаць шляхту як нешта чужое, панскае. І узнікла думка, што без польскай мовы дасягнуць нечага ў жыцці немагчыма. А беларуская мова гэта так, простая мова, сялянская. Вядома, шляхта з канцамі не стала польскай, бо звычайна працаўнікі шляхты валодалі беларускай мовай, а дробная шляхта дык увогуле ўжывала яе штодзённа. Нават некаторыя з іх захавалі праваслаўную ці уніяцкую веру. Ось такі унікальны феномен быў у 17-19 стагоддзях, калі шляхта адначасова знаходзілася ў беларускай культуры і польскай. Пры гэтым яны маглі называць сябе і палякамі, і ліцвінамі, мяркуючы, што гэтыя паняцці не адрозніваюцца нічым і ўзаемазвязаны. Для іх Рэч Паспалітая польская, была вялікай радзімай, а Літва ВКЛ – малой. К канцу 18 стагоддзя у дзверы Рэчы Паспалітай пагрукаталася рэха французскай рэвалюцыі, якое выклікала рух рэформаў. Тук-тук. Хто там? Французская рэвалюцыя. Гена, возьми рэформы. Гена, на. І гэта выклікала ідэю, што трэба стварыць адзіную грамадзянскую нацыю. Што азначала, што не павінна быць ніякіх этнічных і дзяржаўных аўтаномій. Варта стварыць унітарную дэмакратычную дзяржаву. Калі б рэфарматары паспелі рэалізаваць гэта ўсё у рэчаіснасць, то замест шматэтнічнай шляхецкай рэспублікі ўзнікла б унітарная дэмакратычная дзяржава з польскай адукацыяй, якая прывівала б польскую самасвядомасць. Але у 1795 годзе тэрыторыя Рэчы Паспалітай была з канцамі захопленая Аўстрыяй, Прусіяй і Расійскай імперыяй. Што цікава, тэрыторыя ВКЛ для рускіх была некай такой пустэчай, незразумелай таямніцай. Бо тут жылі некія людзі, якія размаўлялі на незразумелай мове, хадзілі ў дзівосныя уніяцкія храмы, а эліта была арыентавана на Польшчу. Пры гэтым у гарадах жылі пераважна габрэі, якіх у Расіі, дарэчы, увогуле не было. Гэта ўсё ўспрымалася для іх як нешта чужое. Паралельна заспявала палітыка заходнерусізма. Так, гэта тая самая палітыка, дакладней ідэалогія, якая мяркуе, што нібыта беларусы гэта рускія.
Асабліва яна пачала прасоўвацца пасля паўстання 1830-31 годах. І панеслася. Уніяцкая вера скасавана, паўсюдна ствараюцца рускамоўныя школы, насаджваецца маскоўскае праваслаўе і пачынаецца змаганне нібыта супраць польскага ўплыву. Тады панавала думка, што калісьці існавала адзіная Русь, а потым прыйшлі палякі ды літоўцы і нібыта ўсё гэта захапілі ды асіміліравалі. І зараз цяпер трэба беларускую тэрыторыю ад гэтага ўплыву пачысціць. Ідэалогія сталася настолькі трывалай, што ў яе паверылі нават прадстаўнікі беларускай інтэлігенцыі ў 19 стагоддзі. А некаторыя з іх нават былі паходжаннем з уніяцкіх, святарскіх і шляхецкіх сем'яў. Так, напрыклад, заходнім русістам быў Яўхім Карскі, які займаўся даследаваннямі нашага краю і выдаў знакамітую этнаграфічную мапу. Але менавіта ён і падобныя яму даследчыкі і даказалі унікальнасць нашай культуры, мовы і гісторыі. Даказалі тое, што тут жыве унікальны і адметны народ. Варта прыгадаць, што сярод нашай інтэлігенцыі былі прыхільнікі гістарычнай Літвы. Ідэя заключалася ў тым, што Беларусь – гэта ёсць спадкаемніца ВКЛ. Яны адначасова любілі і малую радзіму Літву, і вялікую радзіму Рэч Паспалітую, якую асацыравалі з Польшчай. Для прыкладу, можна прывесці Адама Міцкевіча, які адначасова меў самасвядомасць як і польскую, так і ліцвінскую. У той жа час, у 19 стагоддзі, у беларускага сялянства не сфармавалася агульнай карціны самасвядомасці. І, ведаць, гэта абсалютна нармальна, бо ў многіх народаў быў такі стан рэчаў. Але у нас гэта ускладнялася тым, што беларусы былі падзеленыя паміж дзвюма канфесіямі і дзвюма культурамі. Пры гэтым, як толькі сябе беларусы не называлі. Збольшага тутэйшыя, а хтосьці ліцвіны. Так, сапраўды, агульнай карціны ў галовах у беларусаў няма, хто мы такія, дзе жывуць тыя людзі, якія размаўляюць па-нашаму, дзе вось гэтая тэрыторыя сканчваецца. Таму што на першым плане былі сацыяльна-эканамічныя праблемы. І гэта нармальна. Разгорачыць усё гэта атрымалася, па-першае, у нашага нацыянальнага героя Кастуся Каліноўскага, па-другое, у народнікаў-гоманаўцаў. Пачала фармавацца нацыянальная беларуская ідэя. Узнікла думка пра асобны шлях беларусаў, незалежна ад палякаў і рускіх. Пры гэтым беларускае студэнцтва і інтэлігенцыя спрычынілася да фармавання беларускай нацыі. Яны пачалі займацца навуковай дзейнасцю, пачалі развіваць нацыянальны погляд на геаграфію і гісторыю, выдаюць на беларускай мове кнігі і часопісы, пры гэтым развіваюць беларускую літаратурную мову. У 20 стагоддзі была ўтворана першая беларуская партыя – Беларуская сацыялістычная грамада. Гэта той час, калі была створана легендарная наша Ніва. Гэта наша ніўскае адраджэнне. Калі працуюць браты Луцкевічы, Вацлаў Ластоўскі, Якуб Колас, Янка Купала, Езап Дарздовіч і іншыя. Умовы для працы былі неспрыяльнымі, бо, па-першае, панавала ідэалогія заходнерусізма. Па-другое, панавала ідэя, што нібыта Беларусь гэта частка Польшчы. Да таго ж, расійскія ўлады ставіліся да беларускага руху да як нейкай такой польскай інтрыжкі. Адпаведна, змагалася з ім. На жаль, не існавала высокай беларускай культуры, як і літаратурнай мовы. А беларуская эліта была альбо апалячана, альбо арысеўшая. Беларусы так здарылася, што апынуліся паміж двума дамінантнымі цэнтрамі – рускім і польскім. І кожны гэты цэнтр цягнуў коўдру на сябе. Пры гэтым цэнтры культуры, то бок беларускія гарады, мелі расійска-польскі і габрэйскі характар. Акрамя таго, народ быў падзелены на дзве канфесіі, не было масавай адукацыі, і сяляне элементарна не ўмелі чытаць. Яны не былі мабільнымі, пра што яны неактыўна прыходзілі ў гарады праз адсутнасць буйной вытворчасці. З-за гэтага нашы нацыянальныя дзеячы не мелі рычагоў, які б дазволілі даносіць свае ідэі.
Адсутнічала нацыянальная буржуазія, якая магла б падтрымаць рух грашыма. А беларуская мова была досыць блізкай да рускай і польскай, пра што сяляне з лёгкасцю пераходзілі на іх. З-за гэтых фактараў беларуская народнасць пачала фармавацца даволі позна, а нацыянальны рух даволі быў слабым, не меў шырокай падтрымкі сярод сялянства. Бамс! І ў гэты раз у дзверы пагрукаталася не французская рэвалюцыя, а Першая сусветная вайна, разам з кастрычскай рэвалюцыяй. Праз гэта беларускія сяляне змаглі прыкмеціць сваю нацыянальную адметнасць у параўнанні з іншымі суседнімі народамі. Дзякуючы службе войску, альбо уцёкам ад вайны і гэтак далей. У гэты час актывізуецца праца беларускіх арганізацыяў. Гэтаксама актыўна пачынаюць дзейнічаць беларускія дзеячы, які займаюцца палітыкай і асветай. Ствараецца сетка школьнай адукацыі. Дзякуючы гэтаму была ўтворана БНР, слуцкі збройны чын, а пасля БСР. Увогуле 1914-21 гады былі досыць плённыя, бо менавіта ў гэты час было прыкладзена шмат намаганняў для фармавання беларускай самасвядомасці. Яна нарэшце прабудзілася, але яшчэ была досыць слабай, бо шырокаму колу беларускіх сялян гэта пытанне было не так цікава, як сацыяльнае. Магчыма, праз гэта і не паўстала беларуская дзяржаўнасць. У 1921 годзе Беларусь была падзелена на ўсходнюю і заходнюю. У заходняй частцы праводзілася палітыка апалячвання і быў здзейснены вялікі ціск на беларускую культуру. Пры гэтых умовах адна частка беларусаў апалячылася, іншую адчула сваю беларускасць, а яшчэ частка увогуле паставілася з некай такой абыякавасцю. У БСР у гэты час праводзілася палітыка беларусізацыі. Беларускія дзеячы займаліся будаўніцтвам нацыі, увучалі культуру, гісторыю, прывалі любоў да свайго краю, увучалі мову, стваралі, што самае важнае, літаратурную норму для беларускай мовы. І гэтаксама пераводзілі адукацыю на родную мову. Ва ўсіх гэтых сферах быў зроблены вялікі прарыў. Аднак палітыка беларусізацыі была неўзабаве скасаваная, бо аказалася невыгаднай Маскве. Толькі інтэрнацыяналізм на грунце рускай культуры. Калі да ўлады прыйшоў Сталін, то пачаліся масавыя рэпрэсіі супраць беларускай інтэлігенцыі. Гэта нанесла вялікую шкоду беларускай культуры. Фармаванне нацыі затармазілася. Пры гэтым палітыка заходнерусізма крышачку змянілася. Цяпер жа лічылася, што беларусы і ўкраінцы – гэта асобныя народы, але братэрскія рускаму. Цяпер жа Беларусь для беларуса была малой радзімай, а ССР – вялікай. Актыўна развівалася савецкая самасвядомасць. Калі ў 1920-х гады беларуская мова мела падтрымку, то цяпер яна яе згубіла. Улады пераходзяць на рускую мову. Насельніцтва таксама схіляецца да рускай мовы, бо яна лічылася прэстыжнай. Но, вядома, у Маскву з беларускай мовай не паедзеш. Вышэйшай пасады не атрымаеш. Болей за тое, за беларускі нацыяналізм можна атрымаць грамака. Пасля вайны Беларусь стала самай саветызаванай і русіфікаванай рэспублікай ССР. Што цікава, што беларускую ж мову не забаранялі. Нават выдаткоўвалі грошы на развіццё кнігадрукавання. У часы ССР узніклі нашы улюблёныя песняры. Але па факту беларуская мова памірала. Змяншалася колькасць на беларускай мове прэсы, кніг і школ. Гэта дасягнулася праз тое, што савецкія ўлады будавалі адзіны інтэрнацыянальны народ. А беларускія ўлады гэтага паслухмяна прытрымліваліся. Гэта прывяло да таго, што Беларусь перад тым, як атрымаць незалежнасць, мела спрэс рускамоўныя гарады, дзе беларуская мова і культура ўспрымалася як нешта архаічнае. Вось так парадокс. Беларуская нацыя ўзнікла, а моцнай самасвядомасці не мела.
Калі Савецкі Саюз пачаў развальвацца, Беларусь атрымала незалежнасць. 1990-е гады – гэта час другога нацыянальнага адраджэння. Беларусь нарэшце вярнула свае спрадвечныя нацыянальныя сімвалы. Беларуская мова уводзілася ў шырокі ўжытак. Гісторыя вывучалася без цэнзуры, а адукацыя пераводзілася на родную мову. Але ўзнікла праблема, бо усімі гэтымі працэсамі кіравала адносна невялікая купка інтэлігенцыі. А большасці народаў такія ініцыятывы былі непатрэбныя. Нават была частка насельніцтва, якая сустрэла гэта варожа, бо не хацела пераходзіць на родную мову праз сваю зарусіфікаванасць і адсутнасць моцнай нацыянальнай самасвядомасці. А далей, у 90-е, нацыянальная ідэя адышла на задні план, а на пярэдні выйшла тая ж самая ідэалогія, якая была ў часы БСР. Пры гэтым захоўваўся прынцып, дакладней палітыка, неўмешальніцтва ў моўную сферу, і ўсё пакідалася роўна такім жа чынам, як і было. Але, як мы з вамі бачым, колькасць нацыянальна арыентаваных беларусаў пашыраецца. Падпісвайцеся на канал, націскайце на званочак, цісніце на падабайку і пакідайце каментар. Усе спасылкі на сацыяльныя сеткі, у тым ліку на мяне і мою каманду, вы можете знайсці ў апісанні. Пераходзьце. Ну, як і заўсёды, шчыра захапляйцеся роднай гісторыяй.